Як сонейка зімовым днём прыгрэла, навеяла пра лета напамін. З парога гаспадыня нас сустрэла у футрачку пушыстым і рудым. Прыветліва, гасцінна запрашае, хутчэй да нас заскоквае на стол, вы каву ці гарбату, разважае, а я пайду пагойсаю вакол. Так сумна, без увагі, як дзіцяці, наколькі мы не ў сілах уявіць. Дазволім пагуляць па роднай хаце, гарэзаю і драпкаю пабыць. Пакуль у нас цікава ці гарбата, уліцца аж карціць у дыялог. Няхай маленькай частачкай свята за намі ходзіць сонейка, што крок. Прыемна так, з усмешкай самай светлай імгненні залатыя пражываць і набірацца сіл, таго быць сведкай, як можа радасць душы саграваць. Як анёлы могуць дзеці струны сэрца закранаць. Хлопчык грае мне на флейце, не дае засумаваць. Ён задачкаю адразу: што за музыка, згадай. Не спяшаюся з адказам, ты яшчэ паграй. Уздыхне, але прадоўжыць, як дзіця адкрыты ён. Пляснуў ладкі, як прыгожа. Дзякуй, добры мой анёл. Як вярнуся я дадому, прылячу, а не прыйду, песню новую, вядома, вершаваную складу. І пра флейту ёй згадаю, і пра ўвесь пражыты дзень, у якім, нібыта ў раі, столькі радасных падзей. Ужо пад'язджаю, і хутка сустрэча, маленькія самыя будуць вітаць. За птушак, якія зімой не шчабечуць, яны будуць сёння са мной шчабятаць. А родная мова падорыць лагоду, і нас у пакой прывядзе светлы клас. Вось так, напярэдадні Новага года, Хрыстова Раства, супыняецца час, на здымку прыемным у дзетках я зяю, галоўкамі хіляцца, каб абняла. І я, як вясна, іх душой абнімаю, як птушка над імі з апекай крыла. Яна збірала дзетак асаблівых на свята, свой цудоўны фестываль. Білецік прапаноўвала шчаслівы, каб кожны з нас у казцы пабываў. Я з вершамі да феі прыязджала, ружовымі, як мой дзіцячы рай. Ужо тады яна ў іх заўважала паэзію, прасіла: пачытай. Прайшлі гады. Дарослая дзяўчынка спяшаецца на працу ў інстытут і раптам узгадае на хвілінку пра той неспадзяваны творчы цуд. Пра фею, што глядзець вучыла сэрцам на свет вакол і веру не губляць, ісці далей і стукацца, каб дзверцы ў новы дзень быў казку адчыняць. Што больш душу сагрэла ў зімні вечар, ці з музыкай чароўнай перазоў, ці казачная, цёплая сустрэча, што выпала, як цуда, вам ізноў. Ці можа падарунак Мікалая з яго святой нябеснай дабрыні прыйшла такая радасць незямная, заззяла як святочныя агні. І хочацца з любоўю падзяліцца. Няхай на крылах музыка ляціць, натхняе вас да родных прытуліцца і душамі заўсёды разам быць. У самы першы свой гадок зямнога прабывання сапе маленькі, як дзядок, адно замілаванне. Няхай матуля адпачне, ёй дадзена хвілінка. Пакуль дзіця ў анёльскім сне лунае, як пушынка. І ёсць хто рады пераняць турботы ў свае рукі, павартаваць і палюляць, паслухаць шчасця гукі. Няхай сапе, у сне расце, няхай жыве з любоўю і шмат пацехі прынясе у новы дзень з сабою. Настрой цудоўны, Божы падарунак таму, хто вельмі плённа працаваў, хто выпякаў салодкі пачастунак і хто гасцінцы хутка набываў, чые ў свой час парупіліся рукі стварыць, ажыццявіць маленькі цуд. І цацкі ажываюць, свята гукі узнёсла, бойка, міла выдаюць. Як шышкі апрануліся з іголкі, святая набліжаецца пара і мараць упрыгожыць лапку ёлкі, каб весела кружыла дзетвара, каб сонейка свяціла над царквою, няхай яна расце, расце смялей, і макаўкай іскрыцца залатою, здалёку, каб відаць было яе. Так любіла бабуля тварэнні мае разглядаць. Напяку, прынясу, па-дзіцячы пачне захапляцца. І да слова стараюся тут жа ў яе запытаць, ці гарбаткі наліць, а бабуля давай адмаўляцца. Дзе ж я буду салодкая? Сціплай разважыць душой разальецца нябесны блакіт у задумлівых вочках. А як толькі заўважыць, што я пакідаю пакой, кіне ціхенька ўслед. З аднаго мо дасі мне грыбочка. Пакладу на талерачку тры, любіць троіцу Бог, а сама адыду, замінаць маёй мілай не буду. Хай у ручку бярэ і з усіх разглядае бакоў, як маленькая, цешыцца гэтаму простаму цуду. Год прайшоў без яе, недалёка Хрыстова раство, а пакуль ціхі пост, вельмі важна любоўю дзяліцца. Вось і пернічны домік разносіць мядовы пах свой. Ім частую сяброў і прашу за бабулю маліцца.